Вітаю вас, дарагія сяброўкі і сябры. Мы радыя з вамі зноўку пабачыцца ў нашай цяпер ужо традыцыйнай і звыклай праграме «Беларускі след». І так ужо складаецца, што пачнем з агляду рэдакцыйнай поштай. Так, пакуль мы вытрымлівалі творчую паўзу ў пошуках новых звестак пра нашых славутых землякоў, якія зрабіліся знакамітымі за мяжой, да нас без перапыннай плыні цеклі вашыя допісы. Вашыя лісты, вашыя паведамленні. І вось адна з найгалоўнейшых заўвагаў. Чаму мы распавядаем адно пра асобаў мужчынскага полу? Ці няма тут нейкага гендернага нацызму і знявагі паводле полавай прыкметы? Дык ці няма? Безумоўна, няма, нашы шаноўныя сябры, і асабліва дарагія сяброўкі. І ў другім сезоне беларускага следу мы становімся на шлях выпраўлення і распавядаем вам адно толькі пра біяграфіі нашых славутых зямлячак-беларусак, закінутых рознымі вятрамі на розныя чужыны. І вось першы аповед. Пачынаем. Пасля паўстання 1863 году, як вы ўсе безумоўна ведаеце, імперыялістычны прыгнёт на тэрыторыі Беларусі шматкротна ўзмацніўся. Тых, хто быў хоць нейкім чынам звязаны з паўстаннем, абкладалі штрафамі, прымушалі плаціць арэнду за свае ж палацы ды маёнткі. І рабілі ўсё, каб гэтыя людзі, продкі якіх стагоддзямі жылі на гэтай зямлі, зразумелі. Цяперашняя адміністрацыя ім зусім не радая. Ім нібыта намякалі: лепей вымятайцеся адсюль у якую Еўропу ці наогул за акіян, бо іначай можна загрымець і ў Сібір. Вам, дарэчы, гэтая сітуацыя нічога не нагадвае? Лукаш Мікіфараў, заможны шляхціч з Менскай губерніі. Нібыта наўпрост і не ўдзельнічаў у паўстанні Каліноўскага, але, кажучы сённяшняй моваю, данаціў. Напрыклад, ён накіраваў да паўстанцаў тройку коней з возам розных харчовых прадуктаў і меў неасцярожнасць упрыгожыць грывы гэтых коней стужкамі з надпісам «Слаўным сынам зямлі беларускай ад Лукаса Гіфарда». Трэба тут зазначыць, што шляхціц Лукаш Мікіфараў быў, кажучы сучасную моваю, фанатам Вялікай Брытаніі, добра чытаў па-ангельску і абраў сабе гэткі гучны ангельскі псеўданім Лукас Гіфард, каб калі што якое ўвесці ўзман расейцаў. Але маскалі, гледзячы па ўсім, не былі такія ўжо дурныя, і неўзабаве ў фальварак да Мікіфарава прыйшоў тагачасны губазік. Натуральна, што быў праведзены варварскі ператрус, у працэсе якога прыхадні папсавалі антыкварную мэблю, прадметы мастацтва і скралі каштоўныя рэчы. У вязніцы пан Мікіфараў меў шэраг размоваў з прадстаўнікамі акупацыйнай адміністрацыі, у працэсе якіх шляхцічу намякалася на тое, што яго выпусцяць, калі ён паабяцае неўзабаве выехаць за мяжу, бо на ягоную маёмасць ужо цяпер паклаў вока расейскі памешчык Хрыстапрадацьеў, які на роднай Тамбоўшчыне прагуляў карты сваю сядзібу і ўвогуле ўсю маёмасць. Што б вы, дарагія сяброўкі ды шаноўныя сябры, зрабілі б, каб перад вамі паўстаў выбар? Выехаць ад родных ніў, ад роднай хаты на захад, альбо ад тых жа ніў і той жа хаты вырушыць у адваротным кірунку, у Сібір. Ясна, што Лукаш Мікіфараў абірае першы варыянт. Пасля вызвалення ён з пехам збірае ўсё толькі самае неабходнае і выязджае ў Шатландыю. Вось дзе прыдаецца стары Лукашу псеўданім Лукас Гіфард. Таксама прыдаецца веданне ангельскай мовы, якое, безумоўна, неўхільна ўдасканальваецца з кожным днём. Але новаспечаны містер Гіфард не збіраецца спыняцца на дасягнутым і неўзабаве выпраўляецца за акіян, у край вялікіх магчымасцяў, з маладую дзяржаву Злучаныя Штаты Амерыкі. А праз якія паўстагоддзя у нашчадка Лукаса, дакладней ягонага ўнука, Чарльза Стэнлі Гіфарда, завязваецца бурны, хаця і непрацяглы раман з Глэдіс Перл Бейкер, якая на той час працавала монтажысткай на студыі ПКО Pictures у Галівудзе. У выніку гэтага раману нараджаецца дзяўчынка Норма Джин Мортенсон, якая пазней набывае сусветную вядомасць пад імем Мэрылін Манро. Безумоўна, сяброўкі ды сябры, вы калі-небудзь, але заўважалі, наколькі Норма Джин Бейкер, яна ж Мортенсон, яна ж Гіфард,
альбо Мікіфарава, яна ж Мерлін Монро, адпавядае беларускаму стандарту, хацеў сказаць прыгажосці, але не прыгажосці, а проста беларускаму стандарту. Такая дзяўчына лёгка магла працаваць на менскім велазаводзе, ці то сядзець у бухгалтэрыі на трактарным, ці ў аддзеле кадраў аўтапарку нумар 3, напрыклад. Так і бачыш яе на бацькоўскім сходзе, ці то на якім усесаюзным суботніку у далёкім 60-м падвязала валасы чырвонай стужкай і граблямі збірае леташнюю лістоту ў гурбы. Ці то без грабляў у калгасе, але таксама збірае бульбу, бурты. Бо карані не схаваеш, дарагія сяброўкі і шаноўныя сябры. Калі будзеце чарговым разам у Глівудзе, дык прашу вас, не палянуйцеся, станьце пасярод алеі зорак і гучна, каб усе пачулі, гукніце. Жыве Беларусь! 100%, што нехта з мінакоў вам адкажа. Жыве!